Мазырский район стал пераможцем областного спаборництва по добраўпарадкаванні. Диплом первой ступени был уручены кіраўніцтву райвыканкама на апошнім пасяджэнні областного выканаўчага комитета. Сакрэтамі поспеху поцікавіліся наши корреспонденты. Старшыня Мазырскага райвыканкама Алена Паўлечка і сёння узгадывае той дзень з хваляваннем. Урэшце, быць пераможцам сапраўды і прыемна, і ганарова. У раёне гэтая навіна стала галоўнай. На працягу года зроблена сапраўды шмат. Працэс добраўпарадкавання ў Мазырскім раёне яўна неразовая акцыя. Тым больш, што работы вядуцца адначасова па некалькіх накірунках. Ад культуры землекарыстання да непасрэдна добраўпарадкавання. Не абавязкова яны павінны быць маштабнымі, але заўсёды неабходнымі. Сёлета, напрыклад, у Мазыры надалі новы выгляд кургану славы со стварэннем алеі военной техники. Працавалі ўсе. На суботнікі прыходзілі работнікі прадпрыемстваў, депутаты, прадстаўнікі грамадскіх арганізацый. Сярод створанага ў гэтым годзе таксама закладзеная ў верасні алея маці. Дрэвы тут садзілі людзі, якія ўнеслі значны ўклад у развіццё раёна. Сёлета, дарэчы, зялёная зона Мазыршыны павялічылася больш як на 10 тысяч дрэў і кустарнікаў. І ў працяг тэмы ўшанавання маці. У гэтым месяцы ў 11-й школе адкрыўся музей жанчын Мазыршыны. На стендах история больше как 50 героинь, якими можа ганарыцца регион. Очень много женщин у нас охватили большой круг. И ветеранов, и герои Советского Союза, и матерей, а также и политика, и лидерство. Выделили все категории женщин. Дарэчы, тэматычныя музеі зараз створаны ва ўсіх школах Мазырскага района. Прычым многія адкрытыя ў гэтым годзе. Недзе сабралі матэрыялы аб гісторыі населеных пунктаў, недзе аб прыродных асаблівасцях. Тут сапраўды ёсць чым ганарыцца. Тыя ж мазырскія яры, якія можна назваць рызыначкай раённага цэнтра. У перспектыве унікальны мясцовы ландшафт можа стаць асновай для развіцця асобнага турыстычнага накірунку. Некаторыя планы агучваюцца ўжо зараз. Благоустроіцца это дапоўніць какімі-то аб'ектамі інфраструктуры і прочае, чтобы это стало более известно, более масштабно и, может даже сказать, и безопаснее для того же населения, чем есть сейчас. Яшчэ адзін накірунак стварэння сацыяльнай інфраструктуры. Тут работа таксама вядзецца адначасова па некалькіх пазіцыях. Ад стварэння дзіцячых гарадкоў да адкрыцця гандлёвых цэнтраў. Сёлета, напрыклад, у горадзе з'явіўся гіпермаркет з гандлёвай плошчай больш як 10 тысяч квадратных метраў, дзе прапануюць тавары каля 40 арэндатараў. Мясцовыя жыхары кажуць, што гэта вельмі зручна, калі ў адным месцы можна набыць усё неабходнае. Гораду нужен, да. Такі ў горадзе нет больших центров. Большой, очень красивый, просторный магазин. Объединяет в себе очень много магазинов. Мазыр расце. Сёлета практычна завершылася будаўніцтва 11-го мікрараёна. Вызначана і яшчэ некалькі плясовак, дзе ў наступным годзе будуць узводзіць жыллё. 2020 для Мазыра увогуле стане асаблівым. І не толькі таму, што горад адзначыць 865-гадовы юбілей. Згодна з планам аблвыканкама па добраўпарадкаванні населеных пунктаў, у райцэнтры будуць праведзены маштабныя работы. Большая грандиозная программа разработана и согласована на уровне Гомельского областного исполнительного комитета с вложением денежных средств по расширению наших улиц, потому что сегодня мы видим в этом необходимость благоустройства дорожного покрытия, придомовых территорий, ну и, конечно, благоустройства города. Поэтому это касается и парковой зоны нашего благоустройства. Ну и, конечно же, не будет останавливаться на достигнутом. Будут проведены капитальные ремонты нашего жилищного фонда. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» с